У сярэдзіне 2000-х у невялікім берасцейскім горадзе Лунінец сабралася кампанія падлеткаў. Ім было па 15-17 гадоў. Яны любілі хіп-хоп, слухалі і проста хацелі рабіць сваю музыку. Так у 6-7 гадах з'явіўся рэп-калектыў Лун-клан, Лунецкі клан. Шалёная братва, Лунинецкий клан. Говорит тебе, помни продков, братан. Шалёная братва, Лунинецкий клан. У складзе гурта было ад 10 до 12 чалавек. Сапраўдная вялікая туса. А адным з самых актыўных удзельнікаў быў Макс Корж. Для яго гэта быў адзін з самых першых сур'ёзных музычных праектаў у жыцці. Голоси районов и старых домов. С дапамогай пэўных беларускіх слов. Хлопцы чыталі рэп пераважна на беларускай мове. На той час гэта было даволі смела і незвычна. Асабліва для правінцыяльнага горада. Іх тэксты былі пра рэальнае жыццё, пра сяброўства, вуліцу, першыя мары, кватэрнікі, клубы і штодзённыя турботы луніцкай моладзі. Чысты андэграунд зроблены з душой і на калене. Патрэбна замяніць сваю атмасферу, сардэчна запрашаем у нашу кватэру. Кватэра. У 2007 годзе на мясцовай студыі яны запісалі свой дэбютны інтэрнэт-альбом «Размаўляй са мной па-беларуску». У альбом увашло каля 8 трэкаў. Яны нават знялі проста любіцельскі кліп на краіну мараў. Сапраўды існуе такая краіна, дзе ніхто не варагуе, дзе жывуць усе мірна. Музыка Лун-клан не выйшла ў вялікі мейнстрым. Яна распаўсюджвалася толькі ў радыёінтэрнэце сярод вузкага кола слухачоў. Гурт выступіў на некалькіх мясцовых рэгіянальных хіп-хоп фестывалях, напрыклад, Слуцку, а потым паступова згас. Прыхожымі становяцца залескія дзяўчынкі, наш маленькі горад. Як з картинкі, лунінецкія жыхары, мы звяртаемся да вас. Але важнасць Лун-клан зовсім не ў колькасці пераглядаў. Гэты праект стаў першым сур'ёзным музычным крокам для Макса Коржа. Тут ён вучыўся пісаць тэксты, рабіць біты, выступаць і знаходзіць свой голас. Менавіта з гэтага маленькага луніцкага клана пачаўся шлях, які праз некалькі гадоў прывёў Макса да велізарных стадый, Мінск-арэны і статусу голасу цэлага пакалення. Я гляжу наперад, а душа нясецца ўверх, буталька піва, 10-й паверх. Лун-клан – гэта яскравы прыклад таго, як у маленькім горадзе з нуля можа нарадзіцца вялікая гісторыя. Моя братва, шалёная братва, сёння тут і завтра там, з кожнай гарадка, Лунінецкі клан.